Привет! Я будаўнічы блогер Павел Береснев, і вы глядзіце хату з краю. Лепшы занятак падчас карантыну гэта пабудаваць сабе дом. Ну а што, па магазинах ты ўсё роўна не ездзіш, у тэатры не ходзіш, на морачка таксама не выехаць. Што рабіць доўгімі сонечнымі вечарамі і ў выхаднымі? Правільна, будаваць сабе хату. У нас хата ўжо ёсць. Мы 3 гады пражылі ў тыпавым каркасным доме і вырашылі, трэба рабіць перабудову. А калі больш правільна казаць, то дабудову. За маёй спіной ужо расчышчана пляцоўка, на якой мы хочам дабудаваць ладны такі кавалак хаты 8,5 на 8,7 метраў. І ў гэтым відосе я раскажу пра прычыны, якія нас падштурхнулі да гэтага рашэння. А вы матайце на вус, калі яшчэ толькі плануеце сваё загараднае жытло. А цяпер давайце я вам правяду экскурсію па новай частцы свайго дома. Вось замест гэтага акна будзе выхад у калідор. І па гэты бок у нас будзе ванна. Мы заходзім у ванну і бачым тут маленькі закуточак. Гэта парылка, бо моя жонка вельмі любіць лазню. Тут месца пакінута пад ванну, а тут у нас будзе рукамыйнік і пральная машына. Насупраць ванны у нас будзе новая спальня. Тут мы паставім свой ложак, а вось гэта спецыяльны закуток для таго, каб можна было паставіць стол і ноутбук. Гэта будзе працоўнае месца жонкі. Вось у гэтай сцяне мы зробім максімальна шмат вокнаў для таго, каб можна было глядзець у лес. Побач са спальняй мы зноў выходзім у калідор, і вось гэта самы вялікі пакой у новай хаце. Тут будзе дзіцячы пакой. Ён зроблены ад выслова самым вялікім, таму што дзецям лепш даць пабольш месца, для таго, каб калі прыязджаюць госці, все дзеці тусілі тут, а не блыталіся ў холе пад нагамі. У дзіцячым пакоі будзе такі маленькі закуточак, у якім мы паставім такую канапу, кніжную паліцу і зробім таксама з гэтага боку вокны і з гэтага. І можна будзе сядзець, чытаць кніжкі і глядзець на прыроду. Таксама у новай частцы дома ёсць новая вітальня. Яна стане асноўнай, і тут ужо можна развярнуцца не адному чалавеку. Ну і адпаведна будзе новы ўваход у дом, які стане асноўным. Гэты ўваход ужо будзе не парадным, а чорным. Праз яго я буду насіць дровы ў камін, а таксама тут будзе вісець працоўная вопратка. Паколькі ў нас будзе новы санвузел, то стары мы прыбіраем. І вось гэтую сцяну на кухні мы разбіраем і саму кухню пераносім туды, на месца старога санвузла. Адпаведна, нам становяцца непатрэбныя вось гэтыя дзверы. На іх месцы будзе сцяна, а вось у гэтым куточку мы паставім канапу. І можна будзе сядзець і глядзець або на камін, або на тэлевізар. Яго павесім на ту сцяну. А вось кухонны стол мы перанесем у гэты куток. І тут вырежем некалькі вокнаў, для таго, каб можна было глядзець на лес. Ну а вось гэта вакно, гэта будзе ўваход у новую частку дома, у калідор. На другім паверсе мой кабінетик стане маленькай прыбіральняй. Паставім сюды душ-кабіну і унітаз. А вось замест дзіцячага пакоя будзе мой новы кабінет. Ён будзе ўжо вялікі. Спальня стане рэзервовым пакоем. Тут або будуць спыняцца госці на начоўку, або яе можна будзе потым перапрафіляваць пад дзіцячы пакой, калі раптам дзяцей будзе многа. Па-першае, у нас жылая зона разнесена на 2 паверхі. На першым паверсе, акрамя калідорчыку, гасцёўня з кухняй, а таксама адзіны санвузел у хаце. А на другім паверсе у нас спальня, дзіцячы пакой і мой працоўны кабінетик. І вось гэтае жыццё на 2 паверхі не вельмі зручнае, таму што ты цэлы дзень гойсаеш па гэтай лесвіцы туды-сюды. То кофту трэба ўзяць, то зарядку забыўся, то трэба яшчэ за якой халерай схадзіць. Да таго ж на другім паверсе няма асобнага санвузла, і калі ноччу табе хочацца пасікаць, то ты сонны паўзеш па гэтай лесвіцы ўніз. Таксама накладваецца фактар малога дзіцёнка. Толькі нядаўна дачка стала ўпэўнена хадзіць па лесвіцы, а да гэтага мы вельмі перажывалі, калі яна сама хацела залезці ўверх ці злезці ўніз.
Ёсць яшчэ праблема з гукаізаляцыяй паміж паверхамі. Калі нехта на другім паверсе вядзе актыўнае жыццё, то гэта вельмі добра адчуваецца ўнізе, як быццам па галаве нехта тупае. Другая прычына звязаная з пральнай машынай. Паколькі ў старой хаце ў нас вельмі тонкія лагі і дошкі на падлозе, то пральная машына, калі адціскае, дае вібрацыю як на падлогу, так і на всю хату. Таму трэба па-любому або дазаліваць пад пральную машыну асобны падмурак, або пабудаваць новы санвузел у новай хаце. Трэцяя прычына – гэта малы калідор. Калі тут збіраецца больш за аднаго чалавека, то ўжо не развярнуцца. І гэта пры тым, што калідор ужо павялічаны за кошт ганка. Раней сцяна стаяла вось па гэтых стойках. На сёння ў мяне ўжо ёсць планіровачка і агульнае ўяўленне, як будзе выглядаць новая частка хаты. Засталося атрымаць толькі дазвол у райвыканкаме і можна прыступаць да будаўніцтва. Новая частка хаты таксама будзе каркасная, але стойкі ўжо будуць абшыты не вагонкай, а плітамі з ЦСП для большай трываласці. Мансарды не будзе, толькі першы паверх. Стаяць хата будзе таксама на палях, але ўжо не на вінтавых, як старая, а напэўна на палях з бетону. Карацей, падпісвайцеся на канал. Я буду вельмі аператыўна і падрабязна расказваць пра кожны этап свайго будаўніцтва, пра тое, якія інжынерныя рашэнні і матэрыялы я выбраў і чаму. І галоўнае, колькі гэта ўсё мне будзе каштаваць. Адну частку прац я буду рабіць вось гэтымі рукамі, а на другую наймаць прафесіяналаў. Хай расказваюць, як трэба рабіць правільна. Ну і яшчэ абавязкова пішыце мне свае заўвагі і ідэі наконт маёй перабудовы. Яшчэ не позна да іх прыслухацца і зрабіць лепш. Да пабачэння!